421 видео. И она за нами приехала, я специально здесь. Добрый вечер, шановні берестейці, шановні білоруси. Ми ведемо трансляцію з Свинцової варти, яка знаходиться під Айпавером в Бересті. Зараз тут доволі шмат людей під'їхало. Так, на жаль, відбувається не завжди. Зробіть, будь ласка, ще раз. Тут спадар Power's X, Свинцовая варта. Телефон светит там Он с фарами стоял. Ось, я просто хочу нечто донести до людей. Шановне господарство, амаль 1,5 года тому 35 тысяч жихаров Берестя собрали подписи без усілякого примусу, добровольно. Гэтые подписи были собраны, это была петиция супраць будоўлі акумуляторного завода, які коррумпованные чинуши разом с таким же недобросовісным бізнесоўцам пабудавалі завод под Берестем у вельмі густанаселенной зоне, у зоне, дзе где вельмі добра развита сельская гаспадарка, где вельмі сельхоз інфраструктура вельмі добра. Ось, амаль 1,5 года люди, активисты выходили на площадь Ленина кормить голубов, бо яны ведали, что за ихними спинами десятки тысяч людей, якія супраць заводу АКБ. Улада, система увесь час замінала, репрессовала, натравливала, нацковывала милициянтов, штрафовали непомерными штрафами. Ось, але люди ўсё роўна выходзілі і змагаліся за сваё права жыць у экалагічна чыстым асяроддзі, змагаліся за здароўе сваё і сваіх дзетак. Вось, і тут крыху я заглянуў у блокнот. И нагадаю вам, что этот проект отрымал положительное заключение государственных экологических органов, несмотря на недоработки и недочеты проекта, что, в общем-то, вызвало вопросы у всех разумных людей. А кому потребны гэты завод? Чый ён ввогуле? И чаго? И чаго? Нейкая машина, ось, кажуць, приехала поназирать. За апошние 15 минут. Ось, нагадаю вам таксама, што з 3 траўня завод пачаў працаваць афіцыйна ў рэжыме пусканаладкі, а по факту гэта быў паўнавартасны производственный цикл, то есть тут произвели аккумуляторы. Вот. Почти все, что было отмечено в виде замечаний к недоработкам проекта, воплотилось в оборудование, которое не обеспечивает экологической безопасности завода. Ни со стороны выбросов токсичных соединений в атмосферу пригорода областного центра, ни со стороны очистки всех видов сточных вод, загрязненными тяжелыми металлами и другими химическими веществами. Сябры, я тут дзяжурыў, не скажу, что вельмі часто, але дзяжурыў. Я бачыў, як з труб валіць дым. Я бачыў, як у ліўнёўцы выцякае нейкая жидкость, калі ўвогуле не было дажджу. Я чуў вельмі недобры такі хімічны запах, які тут пануе вельмі часто. І я видел, як тут мруць мурашы, тут кажуць, птахі мруць. Гэта вельмі небяспечная вытворчасць. І вось прыйшоў пэўны час, што завтра 9 чэрвеня, нядзеля, вось, нельга парушаць рэжым кормлення птушак. Ось. І я закликаю усіх берестейцаў, у нас больше не будет шансов.
Калі гэты завод запрацуе, Берасце ўжо не будзе такім, якім яно было раней. Это будзе ввогуле другое жыццё, таму што кожны з нас будзе ўставаць раніцай. Я маю на ўвазе кожны з тых, у каго ёсць нейкае разуменне, паняцце таго, што адбываецца, і будзе глядзець, куды будзе дуць вецер, закрываць вокны чи не. Вось. І тут нічога не застаецца, як толькі выйсці. Нас же было 35, амаль 40 тысячаў. Ось. І калі вы не здуліся, калі вы разумееце всю небяспеку, якая пагражае гораду, памятайце, што нельга парушаць рэжым кармлення голубоў. Прыходзьце, карміце, гэта законна. Пакажыце ўладам, пакажыце гэтым карумпаваным чынушам, гэтым міліцыянтам, якія служаць невядома каму, то, што мы супраць гэтага завода, і тое, што мы не дапусцім, каб ён запрацаваў. Вялікі дзякуй за ўвагу, сябры. Вось я вам яшчэ раз пакажу людзей, якія тут зараз, так не часта бывае, сабраліся. Тут дзяжурыць па 2 чалавека. Вось. Дзякуй вам за ўвагу, берасцейцы. І глядзіце, калі гэты завод заработае на полную мощнасць, тут выкідаў будзе у десяткі разоў больш, як зараз. Хаця ўжо тут на асяроддзе уплыў пашоў, і я не ведаю, насколькі гэта праўда ці неправда. На Берасце, ось гэта, там, дзе тэпліцы, ўжо там за год у 2 разы свінец вырос у... Алесь, як па-беларускі овочі? Угародню, так, у гэтых агурках, памідорах, і застаўся зараз на крытычным узроўні. І таксама паглядзіце, калі ласка, на народным рэпарцёры, і ў соцсетках ёсць дакладная запіска, якую Гарошка, пінскі начальнік, ранейшы пінскі начальнік прыродааховы, зараз ён у Берасці начальнік прыродааховы, напісаў Репкавцу, заму Ліса. Нагадаю вам, што Репкавец гэта таксама пінскі чалавек. Вы бачыце, тут пануе Пінск. І скажу вам, Наскевіч адсюль таксама стартануў, глава следчага камітэта. Вось. То бок, мне ввогуле падаецца, што Пінск пануе, гэта нейкая групоўка. Ось, а Берасці для них гэта нейкі там спытальны полігон. І Лемешеўскі з Пінскай, вы бачыце, ніхто з іх у Пінску не жыве. Да? І строяць, будуюць тут тое, што нам не падабаецца. Все, сябры, вялікі вам дзякуй. Калі ласка, распаўсюджвайце гэтую інфармацыю. І, конечно, прыходзьце, карміце птушак. І калі будзе у вас час, прыходзьце, калі ласка, на суд. Я сужуся, я выташу ў суд такога іскапаемага дыназаўра Міколу Самасюка. Гэта будзе вельмі, мне падаецца, вельмі цікава. Гэта будзе незвыклы суд, таму што ён вельмі моцна затупіў чалавека, які звярнуўся па дапамогу да міліцыянта, да яго, які выконваў службовыя абавязкі. Ён вызваў амапаўцаў, гэта яго, я так разумею, асабістая армія. Вось, і яны завезлі мяне у яго асабісты ІЧС. Вось, і мне цікава, як яны будуць там выкручвацца, хаця, конечно, што там ім выкручвацца, калі яны і-за насатага даюць штраф, калі мента абзавеш насатым чи пляшывым, яны даюць там штрафы. Ось, то і адсюль яны таксама выйдуць. Але гэта будзе цікава, таму прыходзьце, я вас усіх чакаю. Слухи ходят вместо Лиса, Репкавец будет его зам. Гэтага я не ведаю, сябры. Дзякуй вам за увагу, да пабачэння. Сергей Петрухін за Свінцовай варты.